Сёння мы з вамі чытаем 94 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове у перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на ангельскай мове, на мове арыгіналу. Але слухайце у гэты раз вельмі і вельмі уважліва, бо ёсць спрэчкі каментатараў наогул пра тое, пра што агульны сэнс гэтага санета. Ці то гэтае пра маральныя якасці, пра маральную дасканаласць, якую Шекспір апісвае і потым распавядае, пра якія такія небяспеку яны могуць несці, ці то пра нейкая іронія. Таму паслухайце яго самі, паслухайце на ангельскай мове, калі разумееце, і делайце свае высновы. Паехалі. Спачатку пераклад Владзіміра Дубоўкі. Хто не пакрыўдзіў слабага нічым, не назаляў уладою нікому, узрушаў хто іншых, сам жа разам з тым халодны быў, як камень нерухомы. Той ад жыцця найлепшы мае дар. Узбагаціць яго сваёй ашчадай, той над сабою поўны гаспадар, для ўсіх другіх узор ён і парада. Належыць леду водар летніх квет. Хоць кветка тая пацвіце і звяне, калі ж загана ў ёй праложыць след, над пустазелле пры амнейшым стане. Дзядоўнік сэрцу нашаму мілей, чым водар цвілых і гнілых лілей. На ангельскай мове. They that have power to hurt and will do none, that do not do the sin they most do show, who moving others are themselves a stone unmoved, cold, and to temptation slow, they rightly do inherit heaven's graces, and husband nature's riches from expense. They are the lords and owners of their faces, others but stewards of their excellence. The summer's flower is to the summer's sweet, though to itself it only live and die. But if that flower with base infection meets the basest weed, outbraves his dignity. For sweetest sin turns sourest by their deeds. Lilies that fester smell far worse than weeds.